Камунарка гэта моя. Танчыкі даражэнькія, сёння у мяне будзе маленькая распакоўка. Ці што я набыў у краме камунаркі і Спартака. Хто не ведае, камунарка гэта моя любоў. Гэта моя любоў. Там так смачна пакупаць цукеркі, вы б ведалі. Муа! Канешне, Спартак таксама смачны, але камунарка мне больш падабаецца. Так, давайте пачнем распакоўку. Першае, з чаго я пачну, это вось гэта. Вы бачылі такое? Я першы раз бачу. Это любимая Аленка Бэйбі. Смак. Я ўжо адчыніў, трошечки паспрабаваў. Вельмі смачна, мне спадабалася. Вось далей. Это шакалад малочны, гэта какосовая нуга. Вось. Яшчэ не адчыняў. Далей вам пакажу вельмі цікавы і смачны шакалад. А этыкетка гэта вось. Глядзіце, камунарка. Шоколадка з ананасам і арбузом. Гэта што такое? Я спадзяюся, што гэта будзе вельмі смачнае, таму што я ўбачыў і адразу ўзяў гэта. Яшчэ там было шоколад з вішняй і перцам чылі. Хто гэта спрабаваў, адпішыце, падзяліцеся вашым меркаваннем. Мне ось вельмі цікава, як гэта. І засталіся цукеркі. Я іх усіх спрабаваў. Какосовый хит, таксама на расійскай мове. Вельмі смачны, усім рэкамендую. Truffles Dark. Труфелем цукеркі вельмі смачна. Ось такія справы, гэта была такая маленькая распакоўка. Пішыце, як вам фармат, што вам больш падабаецца. Камунарка ці Спартак. У каментарах, калі ласка.